Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем касцёл святога апостола Тадэвуша ў мястэчку Вішнева Смаргонскага района Гродзенскай вобласці, які размешчаны ў паўночнай частцы аграгарадка. Пабудаваны касцёл быў у 1811 годзе. Ужо 200 гадоў святыня на высокім пагорку, як маяк, паказвае людзям шлях да Хрыста. За гэты час не адно пакаленне мясцовых жыхароў прыняло тут сакрамент хросту, ядналася з Богам у споведзі і камуніі, бралася шлюбам і адыходзіла ў апошні зямны шлях, які завяршаўся на могілках каля касцёла. Ці трэба казаць, што святыня – гэта і прыгожы твар мястэчка, і сэрца яго простага жыцця, яго ўзнёслая душа. Мястэчак і вёсак з назвай Вішнева ў Беларусі не адно і не два, мноства. І ў кожнага паселішча свая арыгінальная гісторыя, свая легенда ўзнікнення. Ёсць такая і ў вёсачкі Вішнева на Смаргоншчыне. Мясцовыя бабулькі распавядалі, што калісьці ў гэтых месцах жыла пара закаханых – Васіль і Ганна. Але прыйшлі ворагі, Васіль адправіўся на вайну. Праводзячы каханага, Ганна паказала яму дрэва каля дарогі і сказала: «Я буду чакаць і маліцца. А на гэтым дрэве павяжу стужачку вішнёвага колеру ў знак нашай любові, якая зберажэ цябе ад варожай шаблі». Калісьці існавала такая легенда, што як дзяўчаты адпраўлялі сваіх хлопцаў у армію, павязвалі стужкі на дрэве вішнёвага колеру. І вось ад гэтага пайшла назва Вішнева. Калі эта стужачка выгарала, раней служылі 2 гады, то яны перавязвалі новую і вось так чакалі сваіх кавалераў з арміі. Праўда, некаторыя сцвярджаюць, што ўсё пайшло ад мясцовага вішнеўскага возера. Дарэчы, вішні тут абсалютна ні пры чым. Віш так даўней называлі няскошаную траву. У мястэчка размясцілася каля возера Вішнева, каля возера Свір. Магчыма, і больш практычнае названне трымала вёска Вішнева ад слова «віш». Гэта трава, якая расце каля возера на балотах, і, вядома, яе, калі цёпла, то нельга пакасіць. Але калі прыходзіць зіма, вада замярзае, і гэтую траву косяць, і на корм ідзе жывёле. І вот гэтая трава, которая косіцца толькі зімою, калі замярзае лёд, атрымоўваецца, замярзае вада, і называецца віш. І, магчыма, Вішнева пашло названне ад слова «віш», ад травы, якая косіцца толькі зімою. Вішнева згадваецца ў летапісах з сярэдзіны 16 стагоддзя як мястэчка Віленскага ваяводства. Гісторыя мясцовай каталіцкай парафіі пачалася ў 18 стагоддзі, калі тут дзейнічаў драўляны касцёл свірскага дэканату і місія езуітаў пры ім. Айцы таварыства Езуса заснавалі ў мястэчку гэтак званую факультэцкую школу. У 1773 годзе, калі ордэн езуітаў быў скасаваны, школа перайшла пад юрысдыкцыю камісіі народнай адукацыі. У розныя гады Вішнева належала шматлікім гаспадарам – Едыгавічам, Баганскім, Дуброўскім. На некалькі стагоддзяў стала ўласнасцю знакамітага беларускага роду Сулістроўскіх. У 19 стагоддзі Сулістроўскія адносіліся да найбагацейшых людзей Беларусі. Будавалі школы, храмы. Дарэчы, так касцёл у самым высокім месцы Вішнева пабудаваў яшчэ Крыштаф Сулістроўскі.
Дзеючы і сёння мураваны касцёл у стылі класіцызму пад тытулам святога апостала Тадэвуша быў закладзены тут у 1811 годзе. Будоўля, якая вялася таксама на сродкі Брыгіды Сулістроўскай, скончылася ў 1820 годзе, і 12 верасня святыню кансекраваў біскуп Тадэвуш Кундзіч, суфраган Троцкі. Касцёл быў вельмі прыгожым, сучасным будынкам для таго часу. Невыпадкова было прынята рашэнне пра выбар патрона касцёла. Жонка Тадэвуша Сулістроўскага, той нагоды, што яе муж Тадэвуш, які не дажыў, калі касцёл быў пабудаваны і урачыста асвечаны, але носіць яго імя святога Юды Тадэвуша, адно з апосталаў, імя якога насіў яе муж. А ўжо касцёл будавала Брыгіда Сулістроўская, яе сын Юзаф, які памёр у маладым узросце. Целы фундатараў Сулістроўскіх спачываюць у нашым касцёле, у касцельнай крыпце. Але, на жаль, паглядзець тыя труны нельга, таму што ўсё замуравана, ўжо даўно ў савецкія часы, каб не было ніякіх там рабаванняў. Калі ўспыхнуў бунт 1863 года, паўстанцаў Каліноўскага падтрымала не толькі мясцовае насельніцтва, але і ксёндз. Сулістроўскія тады жылі ў Вільні. Ірына, дачка Эдварда, гаспадара Вішнева, вырашыла прысвяціць сябе падтрымцы арыштаваных. Карыстаючыся сваімі сувязямі, яна дапамагла беларускаму шляхцічу Зыгмунту Чаховічу пазбегнуць шыбеніцы, выратавала ад смерці Эльвіра Андрыялі, які стаў пасля вядомым мастаком. Сасланым у Сібір Ірына пісала лісты, каб яны не адчувалі сябе пакінутымі. Сцены гэтага касцёла бачылі нашэсце і напалеонаўскіх войскаў, і кайзераўскіх, і гітлераўскіх, але, нягледзячы ні на што, храм цудам ацалеў. Першапачаткова храм быў драўляны, потым быў пабудаваны каменны. Будаўніцтва ішло хуткімі тэмпамі на грошы фундатараў і сіламі мясцовых жыхароў. Званіца была пабудавана разам з касцёлам, там знаходзяцца 3 званы. Звонім на вялікія ўрачыстасці падчас нядзельных імшаў. І калі падыходзіць чалавек да вечнасці, то калі прывозяць у касцёл перад імшой, калі адвозяць ужо на могілкі, то мы молімся, каб кожны чалавек, які не сваяк, не прыйшоў на святую імшу, а каб перажагнаўся і згаварыў якіясьці пацеры ў інтэнцыі памерлай гэтай душы. Калі на Беларусі выбухнуў 1863 год, паўстанцам Каліноўскага падтрымала не толькі мясцовае насельніцтва, але і ксёндз. І пасля паўстання касцёл перадалі праваслаўнай царкве. У 1866 годзе на хвалі рэпрэсій пасля паўстання Кастуся Каліноўскага касцёл быў зачынены і перададзены ў праваслаўнае ведамства. Пры перабудове пад царкву ў тым жа годзе над алтаром з'явілася вежа, квадратная ў сячэнні пад шатровым перакрыццем. Пробаш ксёндз Жук быў сасланы ў Кастраму, дзе і памёр. Была Першая сусветная вайна, дзе касцёл моцна пацярпеў, таму што мы знаходзіліся пад нямецкім бокам. Тут 812 дзён стаяў фронт. Не гавораць, хто не быў пад Смаргонню, то той не бачыў вайны Першай сусветнай. Тут прыкладна 1,5 мільёна людзей загінула за гэты доўгі час. Тут у нас у Смаргоне паявіліся першыя жаночыя батальёны, дзе была камандзірам вядомая Бачкарова. І ў 1919 годзе, калі прыйшла польская ўлада, то касцёл быў вернуты католікам, доўга рамантаваўся, таму што моцна пацярпеў пасля Першай сусветнай вайны. Моцна пацярпеў дах, калоны, перакрыцці. Але потым доўга рамантаваўся. У 1936 годзе віленскі арцыбіскуп
Рамуальд Ламжыкоўскі рэкансакраваў гэты касцёл. Удзячны святарам, якія ў той час гэта рабілі. Пашкоджаны ў час Першай сусветнай вайны быў і стары храм, які на той час дзейнічаў як царква. Нарэшце, ў 1919 годзе святыня была вернута каталікам. Пасля рэканструкцыі ў 1935 годзе касцёл асвяціў віленскі арцыбіскуп Рамуальд Ламжыкоўскі, а на месцы драўлянага касцёла за могілкамі пабудавалі драўляны дом сясцёр беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Сёстры непакалянкі працавалі ў мясцовых школах і дапамагалі ксяндзам з 1934 па 47 гады. Кангрэгацыя сясцёр беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі была створана ў асяроддзі польскіх эмігрантаў у Рыме ў сярэдзіне 19 стагоддзя. Падставай шляху да святасці для сясцёр з'яўляюцца любоў і праўда, заснаваныя на пакоры, беднасці і самаахвяраванні, насуперак таму, што прынята ў свеце. Да нашага часу жыхары Смаргоншчыны удзячны манахіням за іх служэнне. Можна сказаць аб адным ксяндзы, які з'яўляецца мучанікам, Юліан Цімашкевіч, які быў арыштаваны савецкай уладай у 20-е гады мінулага стагоддзя. Пазней быў абменяны з рускім бокам, пазней стаў ксяндзом, тут працаваў у Вішневе і быў арыштаваны ўжо савецкай уладай. Калі пачалася Вялікая Адчынная вайна, ён знаходзіўся арыштаваны ў Вілейцы, і там вілейцы яго застрэлілі ці ў самым турме, ці па дарозе, калі вялі. Пасля Другой сусветнай вайны касцёл не зачыняўся і працягваў дзейнічаць. Касцёл – помнік архітэктуры класіцызму. Храм вырашаны суцэльным выцягнутым прамавугольным аб'ёмам па двухсхільным бляшаным дахам. Галоўны фасад, дарэчы, чатырохкалонны порцік з трохвугольным франтонам. Плоскасныя фасады лаканічна раздзеленыя прамавугольнымі аконнымі праёмамі і лапаткамі ў прасценках, арачнымі нішамі, экседрамі для скульптуры па баках увахода, апярэзаны буйным антамблементам з трыгліфным фрызам. Над алтарнай часткай у 1866 годзе надбудавана вежа з шатровым пакрыццём, завершаным галоўкай. У інтэр'еры бакавыя сакрысціі вылучаюць алтарную частку, вышэйшую за залу, якая аддзяляецца дзвюмя паўкалонамі дарычнага ордэра. Яна асвятляецца трыма вокнамі ў вежы і паўцыркульнай люкарнай над чатырохкалонным алтаром. Пры ўваходзе на 4 калонах размешчаны хоры на шырыню залы, на якія вядзе вітая лесвіца. У інтэр'еры храма вылучаецца алтарны абраз святы Іосіф з немаўляткам Ісусам, напісаны Янам Дамелем у 1811 годзе. Акрамя гэтай іконы, Дамель напісаў для вішнеўскага касцёла яшчэ і абраз святога Фадзея Тадэвуша, але ён загінуў у Першую сусветную вайну. У першую чаргу, калі мы увойдзем у касцёл, бачым абраз святога Юзафа дзіцяткам Езус пензля Яна Крzysztofa Дамеля, віленскага прафесара. Абраз мае 200 гадоў, нядаўна перажыў грунтоўную рэстаўрацыю 9 месяцаў. І вельмі цешуся, што таксама разам з абразом прайшла рэстаўрацыю рама, на якім вісіць гэты абраз. Гэта абраз самых вялікіх у Беларусі, святога Юзафа, менавіта 2 на 3 метры. Калі пачынаўся ў 1812 годзе будавацца касцёл, было дамоўлена, ксёндз Пробаш, які будаваў касцёл, дамовіўся з Янам Крzysztofам Дамелем, што за абраз, які будзе адмаляваны, будзе заплачана 60 рублёў. І заможныя жыхары Вішнева гарантавалі, што грошы будуць заплачаны, калі будзе толькі зроблена работа. Галоўны алтар касцёла ў вёсцы Вішнёва прыгожвае цудоўны абраз
Абраз святы Іосіф з немаўлём Христом. Яго адносяць, гэты твор адносяць да работ вядомага беларуска-літоўскага польскага мастака Яна Кшыштофа Дамеля. Пра гэтага майстра, пра яго мастацкую спадчыну мы ведаем па сённяшні дзень да крыўднага мала. Вядома, што ён выпускнік Віленскай акадэміі мастацтваў, прайшоў даволі складаны жыццёвы шлях, але вось работы яго раскіданы па розных месцах, музейных калекцыях, і частка з іх знаходзіцца ў культавых установах, у храмах, у тым ліку і вішнёўскі абраз. Выява святога Іосіфа з немаўлём Ісусам выканана ў дакладна класічнай манеры, і гэта выдатна прасочваецца па выверанай кампазіцыі, якая упісваецца ў трохкутнік. У цэнтры гэта фігура Іосіфа, які на руках трымае Ісуса. З левага боку мы можам убачыць выяву Марыі, якая сядзіць і чытае, відаць, свяшчэнную кнігу, а з правага боку фігура анёла. І вось усе яны вырашаны ў манеры, якая сапраўды сведчыць аб пераходзе ад класіцызму да рамантызму. Тое, што гэта твор выдатнага, высокапрафесійнага мастака, які здолеў паказаць, увасобіць у своеасаблівай манеры, адпаведнай свайму часу, вельмі рэдкі біблейскі сюжэт, гэта відавочна. Абраз Вішнёва адзін з лепшых у гэтай серыі, у гэтай частцы твораў не толькі на тэму, звязаную з святым Іосіфам і Ісусам, але і ўвогуле ў творчасці Яна Дамеля. Ян Дамель асоба выбітная. Нарадзіўся ў 1780 годзе ў курлянскім герцагстве. З 1799 года навучаўся жывапісу ў Віленскім універсітэце у вядомых майстроў Францыска Смуглевіча і Яна Рустэма. Цікавыя лёсы Яна Кшыштофа Дамеля. Ён быў і прафесарам у Віленскім універсітэце, але таксама знаходзіўся і ў ссылцы за падробку каштоўных дакументаў. Чалавек свайго часу, знакаміты, многа намаляваў карцінаў. У 1809 годзе стаў майстрам жывапісу і віцэ-прафесарам. Адначасова з вучобай і працай па універсітэце займаўся творчасцю. Доўгі час было вядома, што ў Беларусі ёсць толькі адна праца Дамеля – абраз святой Канстанцыі ў Нацыянальным мастацкім музеі ў Мінску. Святы Іосіф з немаўляткам Ісусам – другая праца мастака, знойдзеная ў Беларусі. Яе мастак напісаў у 1811 годзе на замову прадстаўніцы шляхецкага роду Брыгіты Сулістроўскай, уладальніцы Вішнева. Пасля паўстання Кастуся Каліноўскага храм перадалі праваслаўнай канфесіі, а каталікі пабудавалі побач драўляны касцёл і перанеслі туды абраз святога Тадэвуша. У Першую сусветную вайну касцёл згарэў разам з гэтай іконай. Абраз святога Іосіфа з немаўляткам Ісусам застаўся ў ранейшым будынку і, дзякуючы гэтаму, уратаваўся. Калі будынак вярнулі каталікам, разам з ім вярнуўся і абраз. Абраз святога Іосіфа з дзіцяткам Ісусам знаходзіцца ў храме ў Вішнева 200 гадоў. Калі расказваць пра касцёл Вішнева, нельга не ўспомніць і пра ксяндза, які працаваў тут амаль 60 гадоў. Ксёндз Юзеф Кісель, які быў 62 гады пробашчам, якога імя змешчана ў нас на мармуровай табліцы, яго імя напісана залатымі літарамі. Але, вядома, найбольшае значэнне мае не залатыя літары, а памяць у сэрцы кожнага парафіяніна аб гэтым вялікім ксяндзу. За гэты доўгі час, 62 гады, калі быў ксёндз Юзеф настаяцелем, касцёл утрымваўся ў належным стане, рабіліся ўсе патрэбныя рамонты. Асабліва вялікую увагу мае рамонт, калі ў 1985 годзе касцёл быў перакрыты бляхай, якая яшчэ да гэтага часу трымаецца. У
у добрым стане, добра зроблена. І ў 2005 годзе быў пафарбаваны. Ксёндз Юзаф пражыў доўгае жыццё, перажыў вайну, атэізм. Яго хацелі расстраляць немцы, потым партызаны. Савецкая ўлада хацела выгнаць з плябаніі. Былі канфіскаваныя кнігі і архівы, але нічога не перашкаджала яму верыць у Бога і прасіць Божай ласкі для людзей і касцёла. Больш 60 гадоў ён аддаў працы і служэнню народу. Парафіяне, у тым ліку і я, напэўна, няма таго свята, няма той нядзелі, калі б не наведвалі вось гэты цудоўны будынак на гэтай прыгожым, на гэтым узгорку, які знаходзіцца. Мне таксама пашчасціла тут пахрысціць сваіх дзетак, унукаў. Таксама тут бралі шлюб мае сыны, адзін і другі. Ксёндз Юзаф Кісель пахаваны, як і марыў, каля свайго роднага касцёла, на могілках побач з дарогай да святыні. Гэтыя могілкі знаходзяцца вельмі блізка, каля касцёла, пару раз ступіць нагой. Пахаваны пасярэдзіне гэтых могілак, як ён гаварыў, буду знаходзіцца на нашых могілках і глядзець, як людзі ідуць у касцёл і ідуць з касцёла. Могілкі даволі старыя, даўно пачалі хавацца тут людзі, помнікі з 17-18 стагоддзя знаходзяцца. З мая па кастрычнік па ініцыятыве тутэйшага пробашча ксяндза Антонія Казлоўскага у кожны 13-й дзень месяца у вішняўскім касцёле адбываецца адмысловае фацімскае набажэнства. Гэта добрая традыцыя, вельмі шануецца вернікамі. У прыходах касцёла святога Тадэвуша шмат добрых традыцый. Цяперашні ксёндз вельмі актыўны чалавек і яднае вернікаў. Прыемна, што да касцёла стала цягнуцца і моладзь. З 2004 года сюды прыехаў малады ксёндз Антон Казлоўскі. Мне таксама, можна сказаць, пашчасціла з ім пазнаёміцца. Усё тое, што ён робіць дзеля касцёла, дзеля людзей. Вельмі многа зроблена у нас каля касцёла. Это не то, што сёння вось мы бачым, яшчэ гэта ўсё ў планах будучага, яшчэ планы вялікія вельмі. Тут плануем таксама аздобіць усё гэта, тэрыторыю зрабіць прыгожую каля касцёла. Ксёндз Антон таксама усе свае, можна сказаць, часы аддае служэнню народу, за што яму ўсе парафіяне удзячны. Касцёл адзначыў 200-годдзе вялікімі ўрачыстасцямі. 28 чэрвеня гэтага года шматлікія каталіцкія вернікі і святары прынялі ўдзел у святой імшы, якую узначаліў біскуп гродзенскі Аляксандр Кашкевіч. Гэты дзень спалучыў дзве важныя падзеі: 200-гадовы юбілей кансакрацыі парафіяльнага касцёла, а таксама адпустовую ўрачыстасць святога Яна Хрысціцеля. Пасля імшы усе прыйшлі на абапал касцёла, зграмадзіліся, каб асвяціць у урачысты спосаб 6-тонны камень, на якім выбіты даты 1820-2020. Гэты 6-тонны камень няхай будзе памяццю для ўсіх тых. В першую чаргу для фундатараў, дабрадзеяў, ахвярадаўцаў. Таксама тымі ахвярадаўцамі і дабрадзеямі з'яўляюцца і парафіяне, і сімпатыкі парафікі прыязджаюць да нас маліцца, столькі на фэст прыязджаюць. Памяць для ўсіх нас. Пра свой касцёл і яго гісторыю добра ведаюць усе парафіяне. Кожны з іх, калі распавядае пра галоўную ў іх жыцці святыню, ледзьве стрымлівае слёзы. Сцежкі, якія вядуць да гэтага касцёла, дзесяцігоддзямі адчувалі на сабе крок вернікаў. Людзі складвалі тут самыя шчырыя свае малітвы і падзякі ўсявышняму. І тут атрымлівалі самыя галоўныя ў жыцці сакраменты – хросту, споведзі, эўхрыстыі і служэнства. А яшчэ нядаўна, непадалёк ад мястэчка, каля напаўразбуранай прыдарожнай каплічкі быў знойдзены старажытны крыж, маўклівы сведак былой велічы і вялікай пабожнасці мясцовых жыхароў і іх продкаў. Калі будзеце ў гэтых мясцінах, абавязкова наведайце гэты старажытны касцёл.
Сёння мы з вами пазнаёміліся з гісторыяй і сучаснасцю касцёла святога Тадэвуша у Вішневе. Няхай святы апостол Тадэвуш выпрошвае для кожнага з нас патрэбныя ласкі. Да новых сустрэч!